Кніга кніг – інструкція па жыцці. Для многіх людзей Біблія – адна з галоўных кніг. Брэсцкая радзівілаўская Біблія была выдадзена ў Брэсце Мікалаем Радзівілам Чорным у 1563 годзе. На выставе яна цэнтральны экспанат. Арыгінальныя фрагменты радзівілаўскай Бібліі для экспазіцыі прадаставіла Брэсцкая абласная бібліятэка імя Горкага. В 2013 году Брестской областной библиотеке после долгих поисков и переговоров удалось приобрести в фонды фрагмент оригинал фрагмента Брестской Библии, 69 листов, в очень хорошем состоянии, в переплете конца XIX века. Экспанатаў больш за 30 і ўсе унікальныя. Акрамя Брэсцкай радзівілаўскай Бібліі шмат іншых біблейскіх тэкстаў. Побач з асноўным экспанатам факсімільныя выданні славутай кнігі, якія выйшлі ў Германії, перададзены спецыяльна для гэтай выставы з прыватных калекцый. Это совместный проект Института истории Академии наук, Брестского областного краеведческого музея и Брестской областной библиотеки имени Горького. Каждый из этих наших учреждений представил свои экспонаты на этой выставке. Брэсцкая радзівілаўская Біблія – унікальны артефакт. Унікальнасць разглядаецца з трох пазіцый. Гэта першая поўная Біблія, надрукаваная на тэрыторыі Беларусі, другая ў свеце, дзе тэкст падзелены на вершы. А таксама Брэсцкая Біблія першая, дзе ёсць план чытання. Адпаведна, яна прызначалася як для царкоўнага ўжывання, так і асабістага. Гэта Біблія, она перакладзена з арыгінальных моваў. Гэта эпоха рэфармацыі, калі ўжо пачалі звяртацца да арыгінальных моваў. Да рэфармацыі не было такой патрэбы. Біблія была на лаціне і лічылася, што гэта фактычна арыгінал. Але калі пачалі, эта Біблія стала такой неабходнай часткай жыцця царквы і грамадства, то пачалі звяртацца, якія ж ёсць арыгінальныя мовы. І яе перакладаць пачалі ў 1557 годзе і скончылі ў 1563 годзе. Першае асобнае выданне біблейскіх тэкстаў на сучаснай беларускай мове рабіў пастар з Брэста Лукаш Дзекуцьмалей. Ён імкнуўся перакласці поўную Біблію, але вайна не дазволіла ажыццявіць задуманае. Выстава, у якой цэнтр ёсць гэта Біблія берасцейская, такая выстава вельмі важная. Яна сама па сабе невялікая, але вельмі насычаная экспанатамі. Фрагмент радзівілаўскай Бібліі рэч рарытэтная, таму экспаніравалася ў музеі толькі ў дзень адкрыцця выставы, але жадаючыя змогуць убачыць яе ў фондах абласной бібліятэкі імя Горкага. Ну а наведаць выставу «Брэст. Горад Бібліі» можна да 3 мая ў Брэсцкім абласным краязнаўчым музеі. Анастасія Цыкун, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».